Мінску агучылі чарговы палітычна матываваны прысуд, 4 гады зняволення і вялізны штраф для журналіста і палітычнага аналітыка Ігора Ільяша. Суд цягнуўся яшчэ з лютага. Пра вырак на сваёй старонцы ў Фэйсбуку паведаміў дзядуля жонкі Ігора, палітзняволенай Кацярыны Андрэевай, журналіст Сергей Ваганаў. Ігора Ільяша затрымалі летась у кастрычніку і абвінавацілі паводле некалькіх крымінальных артыкулаў у нібыта дыскрэдытацыі Беларусі і спрыяння экстрэмісцкай дзейнасці. Падставаю для пераследу паслужылі аналітычныя матэрыялы, а таксама каментары замежным выданням. Суд над журналістам пачаўся 21 лютага і праз месяц прыпыніўся для псіхалінгвістычнай экспертызы. Яе паўгода праводзіў загадчык кафедры на філфаку БДУ Сергей Лебядзінскі. Сярод іншага, гэты спецыяліст паставіў Ігору Ільяшу ў віну ўжывання тэрміну палітвязень. Маўляў, у беларускім заканадаўстве няма такога панятку. А замест тэрміну палітычная эміграцыя філолог параіў пісаць беглыя апазіцыянеры.